Абвяшчэнне прысуду Мікалаю Статкевічу, Сергею Тихановскаму, Ігору Лосіку, Артему Сакаву і Дмітрию Папову адбудзецца 14 снежня. Пра гэта паведаміла жонка Мікалая Статкевіча Марына Адамович. Нагадаю, суд над фігурантамі справы Тихановскага ідзе ў закрытым рэжыме з 24 чэрвеня. Усім ім пагражае да 12-15 гадоў пазбаўлення волі. Вітаю гаспадарства, гэта студыя Белсат, з вами Відаль Бабін. Былі сустрэчы на найвышэйшым узроўні ў Вене. Сёння выступ у Еўрапейскім парламенце з моцнай прамовай і авацыямі. Святлана Тихановская сустрэлася з шэрагам еўрапейскіх палітыкаў ды распавяла пра асноўныя этапы нашай стратэгіі барацьбы з рэжымам. Падрабязнасці са Страсбуру у Аліны Коўшык. Аліна, вітаю, добрый вечар, калі ласка, табе слова. Добрый вечер, Віталь, добрый вечер, шановное гаспадарства. Сапраўды, сёння Святлана Тихановская ўжо ў Страсбуры, дзе правяла больш за 10 працоўных сустрэчаў з прадстаўнікамі ўсіх парламентарных групаў тут у Еўрапарламенце. І гэтыя стороны запэўнілі, гэтыя бакі запэўнілі Святлану Тихановскую ў падтрыманні барацьбы беларускага народа за сваю свабоду і за свае правы. Таксама Святлана Тихановская сустрэлася сёння з генеральнай сакратаркай Рады Еўропы, дзе таксама шукала падтрымання ў галіне правоў чалавека. Вельмі моцная прамова, сапраўды слушна ты заўважыў, Віталій, і все адзначалі тыя людзі, з якімі я сёння тут у Еўрапарламенце размаўляла, пра тое, што тыя словы, якія выкарыстала Святлана Тихановская, былі вельмі моцныя, вельмі шчырыя і да болю праўдзівыя. Святлана Тихановская параўнала рэжым Александра Лукашэнкі да віруса, што бадай вельмі слушна з'яўляецца метафарай цяпер у вось гэтыя ковідныя часы, асабліва тут у Еўропе. Давайте паслухаем ейныя словы. When I addressed to European Parliament last December, калі ў снежні мінулага года я звярталася да Еўрапейскага парламента, то распавядала пра падзеі 2020 года. Тады я казала, у гэтым годзе свет убачыў абуджэнне Беларусі. У 2021 годзе свет убачыў, як актыўна Беларусь супраціўляецца рэжыму, які стаў яшчэ больш агрэсіўным. Але ці ўбачыў свет Еўропу, якая стаіць плячом да пляча з намі, адстойваючы нашы агульныя каштоўнасці, нашу агульную свабоду і годнасць. Meanwhile, European hesitates, times goes by. Пакуль Еўропа працягвае сумнявацца, ідзе час, і гэта час незаконна асуджаных, забітых або выгнаных з краіны. І для беларусаў час ідзе па-іншаму, ён вымяраецца страчанымі момантамі шчасця, на якія мае права кожны з нас. Гэтыя моманты – тая самая прычына, па якой мы ўсе хочам жыць свабодна і годна. The first part of our strategy should be the isolation and non-recognition of the regime. Першым крокам нашай супольнай стратэгіі мусіць стаць ізаляцыя і непрызнанне рэжыму. Многім беларусам невыносна бачыць, як да цяперашняга часу ўплывовыя медыі ад Deutsche Welle да BBC называюць Лукашэнку прэзідэнтам. Ён не прэзідэнт. Europe, let's stand up to your decisions. Еўропа, трымайся сваіх рашэнняў. Ты не прызнала выбараў, дык не прызнавай гэтага самазванца тым, кім ён не ёсць. Не прызнавай ніякіх угодаў, заключаных без дазволу беларусаў. Кажы ясна і гучна, кантракты, падпісаныя рэжымам пасля 9 жніўня 2020 ёсць і будуць прызнаныя юрыдычна нікчэмнымі. Жыве Беларусь, жыве Еўропа, long live Belarus and long live Europe. Вось такія моцныя словы вы чуеце, таксама апладысменты, якія прагучалі сёння ў пленарнай зале паседжання Еўрапейскага парламенту. Святлана Тихановская таксама заклікала еўрапейскі звяз не прызначаць новых амбасадараў у Беларусь, не запрашаць прадстаўнікоў рэжыму на міжнародныя форумы, а дапамагаць беларусам. Беларусам, якія шмат церпяць за сваю свабоду, за прагу да волі, за абарону сваіх прав
правоў, якія вымушаны уцякаць з Беларусі, якія вымушаны сядзець у турмах. Святлана Ціханаўская сказала нават, што сёння палітзняволеных у Беларусі нашмат болей, чым дэпутатаў, якія сабраліся сёння на пленарнай зале. Дарэчы, зала была дастаткова поўная. Прыйшлі прадстаўнікі амаль усіх парламенцкіх груп, акрамя з крайне левых і з крайне правых. Калі вось мы таксама назіралі за тым, што яшчэ сёння рабіла Святлана Ціханаўская пасля таго, як яна выйшла пасля сваёй прамовы, шмат хто спыняў яе, еўрадэпутаты хацелі з ёй зрабіць фотаздымак, пераказвалі свае словы падтрымання. І Святлана Ціханаўская казала, што я за гэта все вам вельмі ўдзячная, але давайце дзейнічаць. Далося мне таксама паразмаўляць і з еўрадэпутаткай ад Літвы Расай Юхневічыні, якая расказала пра тое, якое ўражанне на яе узвяла прамова Святланы Ціханаўскай. Она вот сказала все, я думаю, все были месседжи такие, которые нужны были. И доза информации большая про то, что в Беларуси сейчас творится, чтобы не забыли люди. Я думаю, что изменится многое, потому что мы не были готовы к такой гибридной атаке, когда вот такие диктаторы используют свои ресурсы для контрабанды людей, и эта контрабанда используется как инструмент для давления на Европейский Союз. Все это понимают. Смотреть на корни этой ситуации – это давление на Лукашенко, это более жесткие санкции, это работа, такая сплоченная работа, чтобы не стало таких диктаторов в центре Европы. Святлана Ціханаўская сёння правяла больш за 10 працоўных сустрэчаў і дала больш за 10 інтэрв'ю розным медыям, каб голас вольнай Беларусі сёння гучаў тут, у Брюсселі, вельмі моцна і разнёсся на ўсю Еўропу, ды пераканаў тых, хто яшчэ сумнеецца. А я, шаноўнае спадарства, яшчэ учора ў Вене паспела паразмаўляць з кіраўніком офісу Святланы Ціханаўскай, Валерыем Кавалеўскім, пра тое, што яны думаюць пра міграцыйны крызіс і куды далей будзе рухацца палітыка офісу Святланы Ціханаўскай. Валер, добрый день. Добрый день, Алина. Мы сустракаемся з вами ў Вене адразу пасля канферэнцыі высокага ўзроўню. Упершыню канферэнцыя такога ўзроўню сфокусаваная выключна на Беларусі. Прадстаўнікі 15 краінаў. Ці вы лічыце, што для дэмакратычных сілаў Беларусі гэта канферэнцыя это рэальны поспех? Да, па-першае, гэта ўпершыню адбылося, але адбылося таксама і вельмі своечасова. Гэты крызіс на мяжы, які ініцыяваны быў Лукашэнкам, ён паставіў пэўнае пытанне пра тое, як на сённяшні дзень еўрапейскі звяз ставіцца да сітуацыі ў Беларусі, як ацэньвае сітуацыю на мяжы і ці ўвогуле ён застаецца адданым той палітыцы, якую прыняў еўрапейскі звяз што да сітуацыі ў Беларусі. Я маю на ўвазе тыя тэлефанаванні, якія адбываліся паміж еўрапейскай камісіяй, паміж канцлерам Германіі і рэжымам. Дык вось гэтая канферэнцыя дала вельмі такі пэўны дакладны адказ на тое, што ніякіх няма падставаў думаць, што гэтыя званкі з'яўляюцца індыкатарам зменаў у палітыцы еўрапейскага звязу што да Беларусі. Вельмі сімптаматычна было тое, што ўвечары пасля канферэнцыі Святлане Ціханаўскай патэлефанавала Ангела Меркель. Гэта такая была пэўная сенсацыя. І мы ўжо тут абмяркоўвалі в кулуарах, што, напэўна, Александр Лукашенко у яго быў кепскі дзень. Я б сказаў, што Александр Лукашэнкі зараз кожны дзень вельмі кепскі. На працягу ўжо больш за 15 месяцаў пасля выбараў жнівеньскі 2020 года я не памятаю добрых дзён. І нават самыя, з яго думкі, можа, лепшыя дні, яны суправаджаюцца яго даволі кепскім настроем, бо ён разумее, пратэст у Беларусі не спыніўся. Людзі працягваюць настойваць на тым, што ён павінен сысці. Мы бачым гэта і па настрою сярод людзей, мы бачым гэта і па рэакцыі міжнароднай супольнасці, непрызнання Лукашэнкі. Мы гэта бачым таксама і ў Крамлі, што там незадаволеныя тым, што адбываецца ў Беларусі, разумеюць, што рызыкі працягваюць расці, што Лукашенко становіцца ўсё больш таксічным, усё больш дарагім для ўтрымання і што рана ці позна Крамлю прыйдзецца прыйсці да высновы, што трэба штосьці з гэтай сітуацыі рабіць. Што далей?
Вось якая ваша стратэгія па дзеянням? Хутка набліжаецца саміт усходняга партнёрства. Гэта таксама важная кропка ў міжнароднай павестцы, дзе будзе Беларусь. Але як яна будзе прадстаўлена? 15 снежня адбудзецца саміт усходняга партнёрства, і падчас гэтага саміту мы рыхтуем адмысловае мерапрыемства, якое мы мяркуем будзе праходзіць на досыць высокім узроўні. І прысвечана яно будзе менавіта ролі разуменню таго, як еўрапейскі звяз бачыць месца і ролю Беларусі у еўрапейскай сям'і. Якія яшчэ інструменты могуць дапамагчы прыцягнуць да адказнасці гэтых людзей, змяніць сітуацыю ў Беларусі? Ці ёсць рэальна міжнародныя інструменты, якія дзейнічаць і могуць скарыстаць беларус? Індывідуальныя санкцыі становяцца больш балючымі і адчувальнымі. І это той момант, калі гэтыя людзі пачнуць ужо задумвацца. Але беларусы не хочуць чакаць гадамі, я думаю. І мы не хочам чакаць. І мы таксама вельмі спяшаемся. У сваёй працы, у сваёй дзейнасці мы вельмі спяшаемся да таго, каб прынесці гэтыя перамены ў Беларусі як мага хутчэй. А калі казаць пра іншыя інструменты адказнасці, то варта яшчэ дадаць і тыя механізмы, якія на сённяшні дзень працуюць па збору даных аб тым, якія злачынствы у галіне правоў чалавека былі зробленыя рэжымам, збор гэтых даных, іх апрацоўка, іх накапленне, і іх падрыхтоўка да таго, каб перадаваць іх у міжнародныя інстытуты, дзе яны будуць разглядацца ўжо як судовыя справы. Хацела яшчэ аднесціся да справы міграцыйнага крызісу. Вось якая ваша пазіцыя, ці атрымоўваецца прасоўваць нейкім чынам змяняць стаўленне, таксама дзякуючы гэтаму тым, хто яшчэ сумняваўся, што, быць можа, яшчэ можна дамовіцца з дыктатарам? Самае галоўнае, што Лукашенка сам сабе стварае зараз імідж абсолютно нестабільна, абсолютно безадказнага палітыка, які пагражае бяспецы рэгіёна, пагражае міжнароднаму міру і бяспецы. І гэта, канешне, пераводзіць яго зусім у іншую катэгорыю міжнародных сіл, да якіх могуць прымяняцца ўжо іншыя механізмы і інструменты. Якія гэта могуць быць? Гэта у тым ліку вынас пытання на разгляд Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ужо такія спробы былі, і ўжо была адна закрытая дыскусія. То бок ужо ёсць наступствы. І яны становяцца ўсё больш і больш такімі практычнымі для Лукашэнкі. І мы бачым па яго рэакцыі таксама, што ён вельмі нервуецца. Ён спрабуе выкарыстаць гэты крызіс для таго, каб паказаць, што ён кантралюе сітуацыю, што ён можа быць сапраўднай пагрозай для захаду, але ў выніку ён шкодзіць сабе значна больш, чым ён думае, што ён шкодзіць міжнароднай супольнасці ці нашым суседзям. Спадарства, я хацеў бы нагадаць, што Лукашенка пачаў узурпаваць уладу не сёння і нават не ў 2020 годзе. Зрабіў ён гэта нашмат раней, яшчэ ў сярэдзіне 90-х гадоў мінулага стагоддзя, калі толькі прыйшоў да ўлады. Дык вось, рэферэндум, які паставіў канчатковы крыж на парламенцкай будучыні Беларусі, плебісцыт, які пашырыў паўнамоцтвы Лукашэнкі, да які замацаваў за ім неабмежаваную ўладу 25 гадоў таму. Беларусы галасавалі сярод іншага за перанос даты Дня незалежнасці, апынуліся па факце у новай Беларусі. З намі на сувязі дэпутат незалежнасці, журналіст, аўтар кнігі 96 Сергей Наумчык. Спадар Сергей, вітаю вас. Добрый вечар. Спадар Сергей, сёння кажуць пра падзеі 25-гадовай даўніны, у тым ліку як пра дзяржаўны пераварот, пра рэферэндум, які уводзіў гісторыю Беларусі, ўжо ўвайшоў як адзін з самых вядомых рэферэндумаў, які праводзіў Лукашенка па ўзмацненню сваёй улады. Як бы вы характарызавалі вось гэтыя падзеі? Ну, так, 96-й год гэта быў такі даволі драматычны і па выніках трагічны для лёсу беларускай дэмакратыі год, але я проста хочу сказаць, што пачалося нават не ў 96-м, пачалося ў 94-м. Літаральна праз 2 тыдні там пасля сваёй інаўгурацыі Лукашенко пачаў парушэнне законаў, што датычна свабоды слова. І ўжо на пачатку, скажем, верасня, это там праз месяц, Лукашенко разганяў шэсце, якое было прысвечана Дню беларускай вайсковай славы. Вот ведаеце, гэтае шэсце, якое было прысвечана Дню беларускай вайсковай славы, оно ў гэтым сэнсе было паказальным, бо калі б тады тыя, хто быў з імі, там Ганчар, Лебедзька, Федута, хто там быў з імі яшчэ, Булахаў, прыйшлі к нему і сказалі: Саша, стоп, рукі прэч,
альбо мы зараз так сказать, робім заяву і сыходзім з трэскам, са скандалам ад сябе, вот тады яго можна было спыніць. Тады вот яго маглі спыніць Лебедзька, Федута, Ганчар, Булахаў. Праз некалькі месяцаў, калі ён збіў дэпутатаў апазіцыі БНФ, ну, па ягоным загадзе, гэта я нагадаю, я пастаянна пра гэта кажу, гэта быў тэрарыстычны акт супраць дзяржаўных дзеячоў, адказнасць за якога аж да смяротнага пакарання. Вот тады яго магла спыніць Европа, тады яго мог спыніць Захад. Але калі паглядзець з пазіцыі сённяшняга дня, Захад практычна ніяк не зрэагаваў на збіццё дэпутатаў. Нават у Літве толькі 5 дэпутатаў парламента знайшлі ў сябе сумленне выступіць у абарону дэпутатаў апазіцыі БНФ. Это абарону тых дэпутатаў, якія за 4 гады да гэтага падтрымалі літоўскую незалежнасць. Вот пра што далей можна. А далей, ведаеце, ён, так сказать, пайшоў усё больш і больш. Прыгадаем вясну 96-го, калі проста сотні людзей былі збітыя на менскіх вуліцах, і былі ўжо палітычныя вязні, была галадоўка Сіўчыка і Хадыкі, і Лукашэнку запрасілі ў Парыж. І яго там прымаў, арганізоўваў гэты візіт Андрэй Саннікаў, намеснік міністра замежных спраў, і яго там прымалі ў Парыжы, як, так сказаць, такую персону, вот як легітымнага прэзідэнта, хаця ён ужо страціў фактычна сваю легітымнасць пасля вот гэтага тэрарыстычнага акту супраць дэпутатаў. І як ужо, так сказаць, фінал, вот гэты рэферэндум 96-го года, з якога, мне здаецца, дэмакратычныя сілы павінны былі б зрабіць, ну, мінімум хаця б 2 высновы. Бо рэферэндум тады яшчэ, нагадаю, ён сумяшчаўся і з працэдурай імпічменту. Тады дэпутаты 13-го склікання Верховного Совета, 13-го склікання сабралі належную колькасць подпісаў. Лукашенко ўжо адной ногой стаяў не проста в імпічменце, а стаяў фактычна ў турме. Значыць, ён быў арыштаваны, калі б яму быў абвешчаны імпічмент. І ў гэты момант прылятае дэлегацыя з Масквы, так званы кремлёвскі дэсант, там на чале з Чарнамырзіным прэм'ер-міністрам, і Шарэцкі, спікер парламента, і Стихіне, старшыня Конституцыйнага суду, сядаюць за стол перамоў і падпісваюць дамову з Лукашенко. Владимир Сергей, то бок фактычна вось вы кажаце, што нават дэпутаты незалежнасці, якія спрабавалі спыніць Лукашэнку, не змаглі гэтага зрабіць. Вы ўзгадалі Анатолію Лябедзьку, паміж іншага. Давайте паслухаем, што ён распавядае, узгадваючы гэтыя падзеі 25гадовай даўніны. Калі мы говорим про тое, што было нарушана падчас правядзення рэферэндума 96, то гэта сам рэферэндум, ён быў нелегітымным ад самага пачатку. Лукашенко прысвоіў сабе тыя функцыі, якія яму не належалі па Канстытуцыі 94-го года. Справа ў тым, што ён забраў кампетэнцыю парламента і прысвоіў сабе. Дайшло да таго, што фракцыя «Грамадзянскае дзеянне» разом з іншымі парламентаріямі запустили працэдуру імпічмента в Александру Лукашенко. І зноў жа сітуацыя вісела там, так скажем, была для Лукашенко вельмі хісткай і непрыемнай, таму што сабралі неабходную колькасць подпісаў для таго, каб запусціць працэдуру імпічменту. І Лукашенко тады пачаў проста запалохваць альбо пераманьваць на свой бок тых дэпутатаў, якія паставілі свой подпіс. Гэта быў самы моцны аргумент прававы, які быў у руках Верховнага Савета. Працягваем нашу размову. Сергей Наумчык з намі на сувязі. Спадар Сергей, вось у 96-м годзе перад гэтым рэферэндумам у кастрычніку Лукашенко ініцыяваў так званы ўсебеларускі народны сход. І зараз Лукашенко таксама плануе правесці рэферэндум на лета ў 22-м годзе, каб перадаць нібыта вось свае паўнамоцтвы гэтаму ўсебеларускаму народнаму сходу. Ці вы верыце ў гэта? Ну, вось Анатолий Лебедзькі абсолютно правильно сказал, что тады в 96-м году Лукашенко переключил, узурпаваў, правильнее сказать, на себе паўнамоцтвы парламента. А зараз ён гэтыя паўнамоцтвы парламенту Беларусі реально нема. Так, вот та палата прадстаўнікоў, якая там ёсць, ну гэта просто смешны некі орган, мы не чулі просто іх ніякага голоса, гэта просто націскальшчыкі кнопак, скажем так, там пры галасаванні. Дык вось зараз ён хоча гэта перадаць нейкаму усенароднаму сходу абсалютна не канстытуцыйнаму утварэнню, бо павінен быць не некі там Курултай, значыць, па
абсолютно неясному. Ну, яму гэта было навязано ў свой час у 96 годзе расійскімі спецслужбамі, якія ўжо тады былі вакол яго, а зараз яны просто моцным колам, бо фактычна Лукашэнкам кіруе Лубянка, кіруюць афіцеры КГБ, ФСБ. Ну, я их называю всіх КГБ. Значит, дык вось, ніякіх таких усенародных сходаў быць, конечно, не павінна. Павінен быць нармальны парламент, які абіраецца па працэдуры, а не нейкае такое вось невядома што абсалютна таксама безгалосае, што абсалютна неканстытуцыйнае. І гэта просто пацвярджае за 25 гадоў, што ніякага падзелу уладаў у Беларусі няма. У Беларусі, пачынаючы з 95-го года, калі адбыўся першы дзяржаўны пераварот разам з тэрактам у зале парламента, я падкрэслюю, гэта быў тэрарыстычны акт у зале парламента, зроблены дзяржаўным апаратам МВД, КДБ, а наверсе кіраваў гэтым всім Лукашенко і ягоны кіраўнік адміністрацыі Сініцын. Дык вось з гэтага моманту у Беларусі не проста няма ніякай дэмакратыі, а няма ніякай ні канстытуцыйнай законнасці, ні падзелу ўладаў. А тое, што мы сёння бачым, это заканамерны вынік, вельмі сумны, але заканамерны. Гэта, на вялікі жаль, так сказать, это, конечно, дыктатура. Але я, ведаеце, хочу вернуцца до того, што не паспеў сказаць, калі вы ўключылі Лебедзьку. Вот два важных урока, якія мусілі б зрабіць цяперашнія лідары апазіцыі. Гэта ніколі не верыць Маскве, ніколі не верыць. За апошнія 30 гадоў, вот вогуле в найноўшай гісторыі, ніколі Масква на карысць дэмакратыі беларускай не спрацавала. Это раз. І другое, ніколі не верыць Лукашэнку. А падмане, вот просто падмане. І ніякіх таксаць перамоў. Вот мне здаецца, гэтыя две высновы, два таких урока, высновы з іх яшчэ не зроблена, тому што час ад часу мы чуем, што вот Москву трэба, так сказаць, там пра нейкага Пуціна, які мудры чалавек і гэтак далей. Ну, на векі жаль, вот гэтая наіўнасць, якая пакуль яшчэ існуе у некаторых нашых лідараў, можа таксама вельмі дорага каштаваць, калі своечасова не будуць зробленыя урокі вот з тых падзеяў 25-гадовай даўніны 96-го года, таксама пра якія мы сёння ўзгадваем. Гаспадар Сергей, дзякуй вялікі за гэты ўспамін і, канешне ж, за нашу размову. У студыі Белсат Сергей Наумчык, депутат на незалежнасці, а таксама аўтар кнігі 96 быў з намі на тэлефоннай сувязі. Гаспадарства, яшчэ раз прапаную, апрача тых кадраў, якія ўжо меліся бачыць на сваіх тэлеэкранах, на сваіх маніторах, узгадаць, як гэта было 24 лістапада 1996 года і дні пасля гэтага рэферэндуму. Давайте згадаем разам. Настроение естественное. Сфальсифицированы результаты референдума. Президент и без фальсификации пользуется где-то процентов 30-40 поддержкой избирателей. Но он сфальсифицировал разницу. Президент Республики Беларусь отменяет два своих указа ноябрьских от 5 ноября и от 7 ноября, которые касаются обязательности голосования по Конституции на референдуме. Верховный Совет в лице председателя Верховного Совета отзывает из Конституционного суда, обеспечивает отзыв из Конституционного суда всем материалам, связанных с импичментом президента. Трудно сегодня будет моим оппонентам надавливать на вопрос, что вот нарушение было, поэтому незаконно голосование и так далее и тому подобное. Окончательные результаты по референдуму не будут значительно отличаться от тех результатов, которые мы доложим вам сейчас. Ведь именно во имя этого, как мы и предупреждали, проводился этот фарс во имя установления диктатуры. И это, собственно, уже проявилось во время
проведения самого референдума. Змяняем спадарства тэму. Мігранцкі крызіс на мяжы еўразвязу прымусіў уводзіць надзвычайныя захады не толькі кіраўніцтва Польшы, Літвы і Латвіі, але і Украіны. Дзяржаўная памежная служба нашай паўднёвай суседкі паведамляе, што ў раёны, якія мяжуюць з Беларусю, скіравалі ажно 8500 вайскоўцаў і паліцэйскіх. Чаго чакаць? Паразмаўляем з вайсковым экспертам Олегам Ждановым. Добрый вечер, спадар Олег. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, ці ситуация на украинско-белорусской мяжы сапраўды вымагае вось таких надзвычайных захадаў, што ажно 8,5 тысяч вайскоўцаў и полицейских отправили туда? Но мы усиливаем границу в связи с тем, что есть опасения, что эти тысячи иммигрантов, которые находятся сейчас на границе с Польшей и Литвой, после окончания кризиса, он не бесконечный, он все равно когда-то закончится, могут быть направлены на юг, в Украину, с целью дать им предложить им второй шанс в том плане, что Украина граничит с 4 государствами Евросоюза. Это Румыния, это Венгрия, Словакия и Польша. Але апошнім часам мы назіраем, што ўсё ж такі мігранты, якія захрослі ў Беларусі, паступова адпраўляюцца дадому, адмысловымі рэйсамі іх адпраўляюць на радзіму. Ці тут ўсё ж такі Кіеў апасаецца нечага іншага таксама ў гэтым звязку, у тым ліку з апошнімі пагрозамі з боку Крамля? Ну, мы тоже готовимся. Смотрите, в любом случае мы вспомнили наконец-то на 31-м году независимости, мы вспомнили, что любое государство начинается с границы. И как бы дружественные отношения не были между странами, но граница должна быть оборудована и должна обеспечивать невозможность незаконного ее пересечения. Поэтому, в конце концов, мы сейчас усиливаем границу, в том числе и сейчас усиливается граница именно по ее охране, не обороне. С обороной, я так понимаю, будем разбираться в следующем году, когда на заложенные в бюджет средства мы будем строить фортификационные инженерные сооружения для оборудования государственной границы Украины. Спадар Олег, але вось калі казаць агулам, мы чуем усё больш пагрозаў з боку Расіі ўжо ў гэтую хвіліну. Да прыкладу, там і спадар Патрушаў, это сакратар Рады бяспекі Расіі, заявіў, што хутка палыхне ва ўкраіне так, што мільёны уцекачоў з Украіны будуць уцякаць, будуць шукаць паратунку. Як гэта ўспрымаюць у Киеве? Ну, мы это воспринимаем в основном спокойно. Почему? Потому что у нас есть волнение в обществе, но в общем власть ситуацию контролирует. И таких противоречий, которые вызвали в этом новый Майдан, на сегодняшний день в стране в принципе не наблюдается. То, что насчет угрозы со стороны России, я скажу, что у нас как предохранитель есть еще это политическая ситуация в самой Белоруссии. И мы видим, что на сегодняшний день господин Лукашенко не готов пускать российские войска на территорию Белоруссии, в том числе и для того, чтобы они могли составлять угрозу для Украины. Ну, до речі, агентство Bloomberg акурат і казала про тое, што калі Путін наважыцца напасці на Украіну, то хутчэй за ўсё гэта будзе зроблена альбо з тэрыторыі Беларусі, альбо з тэрыторыі акупаванага Крыму. Вось наконт другога тады варыянта. Наколькі гэта верагодна, спадар Олег? Ну, это самая низкая вероятность того, что вы сказали. Дело в том, что белорусский напрямок, вы знаете особенность местности. Там леса и болота, и проходимость очень низкая. Это первый момент. А второй, Крым узкий перешейк, и пускать оттуда сухопутные войска – это безумие. Они будут заперты на этом узком перешейке и превратятся просто в пушечное мясо. Поэтому мы, конечно же, не сбрасываем со счетов эти стратегические направления, но вероятность такого сценария, она на сегодняшний день минимальна. У нас самое опасное направление – это Донбасс.
І ўсё ж такі, калі кажуць пра вось гэта ўмяшанне, ўварванне Расіі, казалася таксама пра тое, што заходнія спецслужбы, у прыватнасці спецслужбы США, называлі нават канкрэтныя даты, гэта студзень, люты наступнага года. Чаму менавіта гэты перыяд, як вы лічыце, і наколькі вось верагоднасць таго, што гэта можа адбыцца вось цягам бліжэйшых месяцаў? Ну, давайте уточним. Во-первых, ни одна из разведок не подтвердила. Это средства массовой информации распространяют такое, ссылаясь на анонимные источники, но при этом они не указывают, где именно находятся эти анонимные источники, как обычно делают средства массовой информации в Соединенных Штатах. Дело в том, что на сегодняшний день мы не наблюдаем создания, ну, я скажу словами главкома Вооруженных сил Украины, что ситуация контролируемая, численность войск примерно остается той же самой, как и была ранее. И если есть перемещения, то они плановые. И мы не видим на сегодняшний день формирования ударной группировки войск для осуществления наступательной операции в глубину Украины. То бок, у прынцыпе, можна, ну, вось асабліва не напружвацца і, як вы лічыце, СМІ толькі, ну, сеяць нейкую паніку гэтым. Ну, немножко, я считаю, что СМИ, средства массовой информации немного перегибают палку, но расслабляться нам нельзя, получив такого соседа, как Россия, и получив такую антироссийскую прививку в 2014 году, как в захват наших территорий, мы теперь должны строить свою жизнь из того, что Россия представляет для нас угрозу, в первую очередь военную. Спадар Олег, я б хацеў бы ўсё ж такі вярнуцца да тэмы мігрантаў, і вось нямецкі дэпутат Нільс Шмідт прапанаваў уладам Украіны ўсё ж такі часткова размясціць на сваёй тэрыторыі гэтых людзей, якія зараз знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, якія спрабуюць патрапіць у Еўразвяз. Дык вось гэта досыць такія бурныя дыскусіі вызвала ў Кіеве, у асяродку палітыкаў украінскіх, і, да прыкладу, сакратар Рады бяспекі Украіны Алексей Данілаў прапанаваў нямецкім дэпутатам забраць мігрантаў да сябе дадому і там іх утрымліваць. На ваш погляд, ці ёсць нейкія ўмовы, пры якіх Кіеў пагадзіўся бы ўсё ж такі прыняць гэтых людзей у сябе? Я думаю, что на сегодняшний день нет. Почему? Потому что общество не приняло бы. У нас проблемы с размещением, ну, с обязательствами взять 5000 афганцев, которые, по просьбе Соединенных Штатов, которые сотрудничали, которых надо эвакуировать сегодня из Афганистана. Вот. Поэтому у нас очень болезненно воспринимается вопрос мигрантов. И я думаю, что правительство и президент никогда не пойдет на такие уступки в плане принять их здесь, внутри страны. Это может вызвать социальное возмущение. Спадар Олег, але ўсё ж такі, калі Еўразвяз зможа дапамагчы матэрыяльна, нейкім чынам яшчэ, каб гэтыя людзі, ну, часткова альбо нейкі час знаходзіліся на тэрыторыі Украіны, ці варта разлічваць вось на такую, ну, сяброўскую, скажем, дапамогу на просьбу Еўразвязу з боку афіцыйнага Кіева? Ці ўсё ж такі гэта такое катэгарычнае пытанне? Я думаю, это вопрос категоричный. Смотрите, те, которые находятся на территории Украины, они либо получили вид на жительство, у нас очень мало. И это единицы, кто приехал и кто получил вид на жительство в Украине. Поэтому и этот вопрос, еще раз повторюсь, для общества очень болезненный. Поэтому вряд ли политики рискнут его вообще рассматривать или поднимать в обществе. Спадар Олег, я многім задаю вось гэтае пытанне ў якасці экспертаў, которые у нас у эфірах выступаюць. На ваш погляд, чаму ўсё ж такі няма выразна нейкай пазіцыі афіцыйнага Кіеву адносна Александра Лукашэнкі, той палітыкі, у першую чаргу вонкавай, агрэсіўнай палітыкі, якую ён праводзіць? Бо, ну, фактычна мы маем нейкія там заявы часамі спадара Кулебы, якія абмяжоўваюцца нейкімі ацэнкамі, але вось такой цвёрдай пазіцыі ўсё ж такі мы не чуем увесь гэты час. Ну, почему? У нас, да, действительно, мы не делаем больших и громких заявлений, но на сегодняшний день Украина официально не признала Лукашенко в качестве президента. Это наша твердая позиция, и мы тут солидарны с нашими западными партнерами. Ну, а то, что мы не так часто об этом заявляем, я имею в виду наши политики,
то это, скорее всего, связано с тем, что у нас голова забита собственными проблемами. У нас, видите, угроза военного вторжения будет, не будет, есть она или нет. Плюс сейчас переговоры между Вашингтоном и Москвой должны состояться, и там один из ключевых вопросов будет – это вопрос Украины. Ну и главная проблема у нас – это возврат наших территорий. Это восстановление обороноспособности страны и боеспособности вооруженных сил для того, чтобы вернуть нашу территорию. Дзякуй вялікі за гэты каментар, за гэтую размову. Спадарства нагадаю, што Олег Жданаў, вайсковы эксперт з Украіны, быў з намі на відэасувязі. А зараз тэма, якая, напэўна, шмат каго зацікавіць, таму запрашаю уважліва паслухаць, што мы будзем вам распавядаць. Канешне ж, аставляйце свае каментарыі на нашым YouTube-канале, а таксама ў трансляцыі, якая ідзе падчас эфіру. І вось яна, яны ўклініваліся ў шэрагі пратэстоўцаў і вялі аператыўныя здымкі, каб сабраць кампрамат, аднак цяпер іх зброя будзе выкарыстана супраць іх жа. Кіберпартызаны працягваюць кампанію «Жара». Гэтым разам ініцыятыва апублікавала відэа, якое дазволіць ідэнтыфікаваць пацукоў, якія служаць на карысць Міністэрства ўнутраных спраў і Камітэта дзяржаўнай бяспекі. Мы дали 3 объекта полигон. Ему сейчас даю 25. Питус дает, это его друг. Питус, если надо будет, мы организуем встречу, сходим туда. Значит, и нам надо написать сейчас написать предварительный договор с НОКом о спонсорской помощи, об оказании помощи, тогда в размере, наверное, 600 тысяч напишем. И вот то, что ему 50. Леонидович будет заниматься указом и подготовкой и так далее, и так далее. То есть от администрации он работает в АП, в администрации президента, со своим Николаем Николаевичем, там занимает какую-то должность. Александр Леонидович, он же вам дал визитку, да, что он зам этого Гадукевича. Да, зам. Ну, это его общественная работа. Вот, значит... Грибочков, может, сегодня покушали с Натальей? Давайте тогда мы полегче. Было все вкусно, но были вопросы. З намі на сувязі Михаил Кирилюк, адказны ў пытаннях юстыцыі Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Добрый вечер, спадар Михаил. Добрый вечер. Напэўна, пачулі вось гэтыя перамовы так званых пацукоў, якія ўціраюцца ў давер. І вось зараз кіберпартызаны праводзяць так званую акцыю «Жара». Яны хочуць деанамізаваць вот гэтых людзей, якія здымалі нешта ў пратэстоўцаў, уціраліся і вялі гэтыя аператыўныя здымкі. Ці гэтая деанімізацыя нешта значыць для іх, спадар Михаил, на ваш погляд? Безумоўна, гэта значыць. Як мы бачым, прадстаўнікі цякучай улады вельмі баяцца згубіць сваю ананімнасць. І калі паглядзець іх аргументацыю, гэта вельмі дзіўна. Калі ты закон не парушаеш, калі ты робіш тое, што ад цябе патрабуе сумленне, калі на тваім боку 80% людзей, то чаго цябе баяцца? Ніколі у нас, у гісторыі Беларусі, міліцыя і ўвогуле сілавікі, яны не былі настолькі ананімнымі. Я думаю, таму што у глубіні душы яны разумеюць, што яны
робяць злачынствы, і любая наступная ўлада будзе павінна іх пераследаваць за гэта. Спадар Михаил, гэта было адступленне такое ў працяг тэмы, што мы паказалі. Сёння мы размаўляем пра такія важныя навіны, якія з'явіліся. У першую чаргу, канешне, хацелася б звярнуцца пра падпісанне указу пра тое, што ўнутраныя войскі цяпер пашыраныя паўнамоцтвы, і вось яны могуць нават страляць у цяжарных жанчын, у дзяцей. Вось такая інфармацыя. Як вы гэта ацэньваеце? Для чаго гэта зроблена? Ці сапраўды зараз вось такія умовы, што неабходна было падпісваць падобнае заканадаўства, уводзіць яго? Вы ведаеце, на жаль, у апошнія часы у беларусаў і так стралялі без падставаў. Гэта былі рэзінавыя кулі, па-першае. Гэта было забойства Зельцера, гэта было яшчэ забойства некалькіх людзей. Усяго, наколькі я памятаю, летальных ахвяр было 10, але гэтыя людзі загінулі. Камусьці, як Ашурку, не аддалі медыцынскую дапамогу. Таму я не звязваю, ведаеце, калі пытанне ідзе, ці будзе ўзмацняцца рэпрэсіі ці не, я не звязваю гэта з прыняццем нейкіх законаў. Гэта трэба звязваць з тым, што улада спрабуе абысціся без рэпрэсій, улада спрабуе утрымаць гэтую уладу ў сваіх руках, проста застрашае беларусаў, проста запугвае іх, проста паказвае: вось глядзіце, мы прынялі гэты закон, калі што, мы вас будзем забіваць. Таму для мяне гэта больш піар-акцыя, такая направленая на тэрор і на запугиванне, застрашэнне беларускага народу. А ўжо якім чынам яна будзе здзейснена, гэта залежыць у тым ліку і ад нас саміх. Спадар Михаил, вось сёння такое рэзананснае, з іншага боку, не адразу заўважнае інтэрв'ю кіраўніка Губазіку яшчэ напярэдадні апублікавала выданне «Мінская праўда». Я вось прапаную адную ацэнку спадара Андрэя Паршына, гэта начальніка Губазіка МусРБ. Вось сацыяльны партрэт, гэта вытрымка з гэтага інтэрв'ю. Гэтых змагароў з уласным народам, беспрацоўны, раней судзімы, прыхільнік ЛГБТ-каштоўнасцяў, па сутнасці асоба з завышанай самаацэнкай, якая не здолела сябе зрэалізаваць. Гэтыя адкіды грамадства, радыкальныя тэлеграм-каналы і лідары апазіцыі аб'яўляюць палітвязнямі, прыдумляюць душашчапальныя гісторыі пра тое, быццам бы рэжым ні за што саджае ў турмы найлепшых людзей краіны. Гэта таксама такая рыторыка, якая характарызуе вось гэтую рэпрэсіўную структуру, як Губазік, і з іншага боку характарызуе вось начальніка гэтай структуры як чалавека багатага вось на вызначэнне метафараў, там азначэння здраднікаў радзімы. Мне цяжка залезть у чыюсьці галаву. Я не шукаю тут навогуле нейкіх складаных тлумачэнняў. Па-першае, што робіць сілавік на сваім месцы? Ён імкнецца дэманстраваць сваю карыснасць. Гэта па-першае, што ён робіць. Вось гэта то, што ён робіць, вось на гэта накіраванае яго інтэрв'ю. Ён імкнецца прадэманстраваць, як ён ненавідзіць ворагаў Лукашенка і сваю падрыхтаванасць іх пераследаваць. Спадар Михаил, вось тут, канешне, такія юрыдычныя пытанні больш, якія закрануў спадар Паршын. Зацытую таксама. Грамадзянства Рэспублікі Беларусь можа быць страчана асобамі, прызнанымі вінаватымі ў здзяйсненні асобных катэгорыяў злачынстваў, экстрэмісцкай накіраванасці або у прычыненні цяжкай шкоды інтарэсам Рэспублікі Беларусь, незалежна ад спосабу атрымання грамадзянства. Калі з гэтай логікі, то чалавек, які атрымаў грамадзянства па нараджэнні, ён з пункту гледжання Губазіку з'яўляецца экстрэмістам, яго могуць забраць гэтае грамадзянства, так я разумею? Ці гэта ўвогуле законна, ці гэта магчыма?
Тут я бачу два аспекти, ці може нават три. Па-першае, ёсць артыкул 10 Канстытуцыі Беларусі, згодна з якім ніхто не павінен быць пазбаўлены грамадзянства Беларусі. То бок гэта выказванне дэманструе нам, што гэты чалавек Канстытуцыю не чытаў. Ці гэта Канстытуцыя для яго нічога не адзначае, бо для яго не істотна, што ў гэтай Канстытуцыі напісана, хаця дзіўна, што эта Канстытуцыя пісалася якраз пад Лукашэнку, якога ён лічыць прэзідэнтам. То бок юрыдычна гэта ўвогуле не абгрунтаванае выказванне. Калі мы глядзім фактычна, так, ці можа быць гэта рэалізавана. І тут другі пункт. Чаму о такіх рэчах, як грамадзянства, увогуле кажа такая персона ў краіне, як прадстаўнік Губазіка? Чаму не міністр юстыцыі? Чаму там, я ведаю, не кіраўнік, не дэпутат з якой-небудзь профільнай групы, не хтосьці з палаты прадстаўнікоў ці з Савету Рэспублікі? Але ён нагаварыўся, што ён у супрацы з парламентарыямі хочуць гэты закон увесці ў працу, хочуць яго прыняць, то бок не проста там Губазік прыме закон, а ў супрацы з людзьмі. Я разумею, я зараз закончу сваю думку, мне трошачкі больш часу патрэбна. Наконт ролі дэпутатаў я б яе не перабольшваў, таму што мы не бачым зараз ніводнага дэпутата, які бы праяўляў бы нейкую самастойную ініцыятыву. Я гляджу зараз, што у нас, на жаль, можна канстатаваць, што у нас няма парламента. Таму што дэпутаты парламента – гэта людзі, прадстаўнікі народу Беларусі. У нас іх няма. Ніхто з іх, мы не бачым па іх дзеяннях, што яны гавораць самі ад сябе, ці як прадстаўнікі сваіх грамадзян, які іх выбіралі. У нас сапраўды, і гэта трэба прызнаць, кіраўнік Губазіку мае большы ўплыў на заканадаўчы працэс, я зараз у гэтым упэўнены, чым усе сотні дэпутатаў. І гэта нам паказвае, што гэта не закон. Таму што закон – это нешта, што прынята парламентам. Гэта нейкі акт, які прынимае наш абсалютны ўладар Лукашенко, і якія падпісваюць гэтыя дэпутаты, і яны жадаюць нам прадэманстраваць, што гэта нібыта закон. Але гэта па сутнасці той же самы указ прэзідэнта. І апошняя частка – гэта ці здолеюць яны гэта зрабіць. Фізічна так, але мне вельмі падабалася на гэты конт выказвання вашага калегі Ігора Ільяша, які казаў, што ў таталітарных дзяржавах увогуле не істотна, што напісана ў законе. Істотна, ці маюць моц сілавікі гэтыя законы выканаць. Напрыклад, можна прызнаць экстрэмістамі ўсе 100 000 падпісчыкаў Ціханаўскай, пазбавіць іх грамадзянства, канфіскаваць іх маёмасць. Так, можна такое напісаць на паперы. Але ці здолеюць яны гэта рэалізаваць? І вось гэта не факт. Але чаму вы лічыце, што яны не здольныя? Ёсць ж прыклады ў гісторыі таталітарных, аўтарытарных рэжымаў, калі забіралі, напрыклад, у СССР тую ж маёмасць у мігрантаў. І гэта, я думаю, у першую чаргу датычыцца у тым ліку вас, тых людзей, якія выехалі як палітыкі і жывуць за мяжой. Вось іх, я так разумею, спадар Паршын хоча пакараць і забраць у іх маёмасць. Ці варта гэта ўспрымаць? Зразумела, што у нас ёсць такія рызыкі. Чаму? Я магу прывесці вам прыклад. Напрыклад, калі танкі ўваходзілі ў Чэхаславакію, ніхто гэта не аб'яўляў загадзя. Яны пайшлі туды дапамагаць брацкаму народу. Калі ў Югаславіі, Югаславія – это, дарэчы, апошняя краіна ў Еўропе, па якой быў міжнародны трыбунал, і Беларусь зараз таксама получила такую адзнаку ад АБСЕ, што ёсць падставы для міжнароднага трыбунала, таму мы можам гэта параўноўваць.
там было катаванне ў Срэбніцы, там было 8 тысяч чалавек загінулых. У нас загинуло 10 человек. Я показывал розницу масштаба, и я хочу сказать, что Милошевич, он не рабіў законы, так, ён не публічыў іх перад тым, каб сказаць, што вось зараз я буду забіваць 10 тысяч чалавек. Таму у мяне адносіны да гэтых законаў у двукосцях як да сродка запугвання, а не таго, што яны могуць сапраўды выканаць, бо яны змогуць выканаць тое, што будзе ім прадыктована конкретными обставинами на улицах, конкретными гістарычнымі обставинами. Вось мы ўжо год живем у неаб'яўленым чрезвычайным становішчы, якое не аб'яўлялася, але калі паглядзець правапрымяняльную практыку, усе прызнакі гэтага ёсць, усе прыкметы. Нельга выходить на улицу у нейкім месцы ў нейкі час, нельга забаронены ўсе масавыя мерапрыемствы, нават нельга носіць адзенне асобных колераў. Што гэта, калі не чрезвычайная сітуацыя? Таксама выехаць фактычна немагчыма, правда? А зараз працуе. Жалезная заслона працуе. І ўсё ж такі, спадар Міхаіл, то як ставіцца вось да гэтых пагрозаў з боку ўладаў? Як беларусам на іх рэагаваць? Я лічу, на гэта стоіць рэагаваць так, як вось у часы акупацыі людзі там у 42-м, напэўна, годзе на нашай краіны рэагавалі на дэкрэт там аб тым, што трэба здаваць партызанаў, так? Трэба рэагаваць гэта на тое, што вось так гэтыя людзі плануюць дзейнічаць, вось гэта трэба ўлічваць у сваім жыцці. Вось і ўсё. І трэба працягваць змагацца, каб не было ўлады больш у гэтых людзей. Спадар Міхаіл, вось Лукашенко знішчыў там больш за 200, можа пад 300 грамадскіх арганізацый. Журналіст BBC в недавнім інтэрв'ю яго запытаўся, навошта вы знішчылі там же тое таварыства аховы жывёлаў. І ён, ледзь не кідаючыся на журналіста BBC, закрычаў: мы павыразаем усіх гэтых мерзотнікаў, якіх вы фінансавалі. То это такія наўпроставыя пагрозы, калі няма грамадскіх арганізацыяў, калі знішчаная грамадзянская супольнасць. А вот мы з вами кажам, што трэба далей змагацца. Але як, калі ўсё больш кожны дзень вот гэтыя пагрозы больш яўна гучаць з боку дзяржаўных СМІ? Вон выдаюць указы, кажуць, што па дзецям могуць страляць. І тэарэтычна ввогуле калі-небудзь, пры якіх абставінах ці можна страляць у цяжарных жанчын і дзяцей з пункту гледжання, напрыклад, заканадаўства? Можа вы і правы. Можа, не трэба змагацца. Тады трэба змірыцца з тым фактам, што астатак жыцця будзем жыць пры такой уладзе. Тут ужо вам вырашаць. Але, спадар Міхаіл, я не пра гэта пытаўся. Я не казаў, што не трэба змагацца. Я проста пытаўся у вас, ці вы бачыце нейкае выйсце, юрыдычнае хаця бы. Як можна сябе юрыдычна забяспечыць ад гэтых пагрозаў, ад усяго ад гэтага? Ёсць такі тэрмін юрыдычны фетышызм. Яго праходзяць на першым курсе юрфака. Гэта процівалегласць юрыдычнаму нігілізму, калі чалавек адхіляе магчымасць права ўплываць на грамадства. Дык вось, юрыдычны фетышызм — гэта калі чалавек жыве ў такім цацачным лялечным свеце, дзе ён напісаў на паперы, напрыклад, я кароль Англіі, і ён стаў гэтым каралём Англіі. Я лічу, што не трэба становіцца нам такім крайнім юрыдычнымі фетышыстамі і верыць, што ўсё, што Лукашенко напісаў на паперы, ён здольны рэалізаваць. Таму што калі ён быў бы здольны, ён бы, напэўна, ўжо рэалізаваў бы. Ён абяцаў, што ён задушыць пратэсты год таму. Але мы не бачым таго, каб на самой справе 80-90% беларусаў, як ён кажа, былі за яго. Мы бачым, што
огромная колькасць беларусаў супраць яго. Ну вось і ўсё. І ось у сувязі з гэтым мы запрашалі сёння у тым ліку ініцыятыву «Байпол», каб яны адрэагавалі на інтэрв'ю Губазіка. Яны, правда, заявілі, што не варта распаўсюджваць гэту інфармацыю, бо эта інфармацыя яшчэ больш запужвае грамадзянаў. На ваш погляд, ці варта ўсё ж такі тлумачыць людзям, што вельмі важна трымацца той пазіцыі, што Лукашенка можа казаць што заўгодна, а рабіць абсалютна іншае, і пагрозы так і застаюцца пагрозамі? Ну, мы бачым, што калі у жніўні 2020 года, няўжо ў нас такая кароткая памяць, ніхто ж не папярэджваў, што вас будуць забіваць, ніхто ж не папярэджваў, што ў вас будуць катаванні на Акрэсціна. Але гэта рабілася, таму што яны лічылі, што гэта нейкім чынам прыблізіць іх да перамогі. І не дапамагло. Зараз яны імкнуцца не давесці да гэтага. Зараз яны імкнуцца абысціся толькі запугваннем. Таму я ўсё ж такі... Вось як ваш калега Ільяш казаў, будзе залежыць ад таго, што яны здольны будуць зрэалізаваць. Ну вось, мне не здаецца, што Лукашенко это чалавек такіх высокіх маральных якасцяў, і калі б яму там хтосьці сказаў, што табе патрэбна расстраляць 5000 чалавек, і тады ты будзеш правіць вечна, яго бы это спыніла. Ён бы, напэўна, гэта разрабіў. Але чаму ён гэта не робіць? Таму што ён баіцца, што гэта пагоршыць яго сітуацыю. І нам патрэбна разумець, што калі яны такім чынам пужаюць нас, гэта таму, што яны баяцца нас самі. Ну, варта не баяцца, варта трымацца праўды. Дзякуй вялікі за такую цікавую размову. Спадарства. Михаил Кирилюк быў нашым госцем. Это адказны о юрыдычных пытаннях Народнага антыкрызіснага ўправлення Павла Латушкі. На гэтым развітваюся з вами. У студыі працаваў Віталь Бабін, аднак не пераключайцеся наперадзе. Аб'ектыў з апошняй інфармацыяй гэтай серады. На развітанне прапаную наш традыцыйны ролик кампаній «Жыве». Будьце здаровыя і заставайцеся з намі надалей. Веру, што ў хуткім часе ўсё зменіцца ў лепшы бок, і Беларусь будзе жыць. Жыве Беларусь! Настроения естественные. Сфальсифицированы результаты референдума. Президенты и без фальсификации пользуются где-то 30-40% поддержкой избирателей. Но он сфальсифицировал разницу. Президент Республики Беларусь отменяет два своих указа ноябрьских от 5 ноября и от 7 ноября, которые касаются обязательности голосования по Конституции на референдуме. Верховный Совет в лице председателя Верховного Совета отзывает из Конституционного суда, обеспечивает отзыв из Конституционного суда всем материалам, связанных с импичментом президента. Трудно сегодня будет моим оппонентам надавливать на вопрос, что вот нарушение было, поэтому незаконно голосование и так далее и тому подобное.
окончательные результаты по референдуму не будут значительно отличаться от тех результатов, которые мы доложим вам сейчас. Ведь именно во имя этого, как мы и предупреждали, проводился этот фарс во имя установления диктатуры. И это, собственно, уже проявилось во время проведения самого референдума. Першая гадзіна ў Беларусі, падсумуем асноўныя падзеі дня ў аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Досыць сімвалічных крокаў Святлана Ціханаўская звярнулася да Еўрапарламенту. Мы не павінны дазваляць лабістам блакаваць неабходныя санкцыі. Давайте закрыем усе пралазы, скаардынуем нашы дзеянні з США і Вялікай Брытаніяй, каб санкцыі былі эфектыўнымі, а не проста сімвалічнымі. Яшчэ больш сваволі. Паўнамоцтвы ўнутраных войскаў прапанавалі пашырыць. Гэта чарговы крок па шляху барацьбы з палітычнымі апанентамі у момант, калі рэжым пачуў пагрозу свайму існаванню. Пашкоджаны плоты сотня спыненых мігрантаў. Спробы трапіць у еўразвяз не спыняюцца. Яшчэ колькі тыдняў таму беларускія службы крыху спрабавалі хаваць, што падтрымоўваюць нелегальную міграцыю. А цяпер яны рэжуць калючы дрот, падвозяць прылады, дапамагаюць мігрантам перакідваць складкі праз бар'еры. Што можа зрабіць еўразвяз для большай ізаляцыі Лукашэнкі? Прапановы і заклікі Святлана Ціханаўская агучыла падчас прамовы ў Еўрапарламенце. Больш пра акалічнасці візіту Ціханаўскай у Страсбур распавядзе мая калега Аліна Коўшык, якая працуе на месцы. Аліна, вітаю табе слова. Вітаю, Юлія, вітаю, шановне господарство. Сёння Святлана Ціханаўская правяла больш за 10 працоўных сустрэчаў. Сустрэлася з прэзідэнтам Еўрапарламенту Давідам Сасолі, з віцэ-прэзідэнткай Еўрапарламента Робертай Мацолі, сустрэлася з прадстаўнікамі ўсіх палітычных партыйных груповак, якія працуюць менавіта тут у еўрапейскім парламенце. І гэтыя сустрэчы на гэты момант яшчэ працягваюцца. Завітала таксама ў Раду Еўропы на сустрэчу з генеральнай сакратар Рады Еўропы, дзе таксама правяло больш як паўгадзінную сустрэчу. То бок графік вельмі шчыльны. Але, канешне ж, кульмінацыя была менавіта выступ о 12 гадзіне. Больш за паўгадзіны на пленарным паседжанні прамаўляла Святлана Ціханаўская. Все адзначылі, што выступ быў надзвычай моцны, можа, не ўсім прыемны, але да болю шчыры і праўдзівы. Святлана Ціханаўская параўнала дыктатуру да віруса, што Лукашэнку трэба ізаляваць і не прызнаваць. Яна заклікала не даваць устаноўчых граматаў новых амбасадараў, не клікаць прадстаўнікоў уладаў на розныя міжнародныя форумы, а дапамагаць беларусам. Былі таксама і канкрэтныя крокі, канкрэтныя прапановы таго, што яшчэ можа зрабіць еўразвяз для беларусаў. Напрыклад, з'явілася ідэя стварэння платформы, якая будзе каардынаваць дзеянні пад дапамозе беларусам. Трэба разумець, што тое, што Еўропа ўжо зрабіла, гэта беспрэцэдэнтна. Ніколі ў гісторыі развязу санкцыі так хутка не прымаліся, як супраць Лукашэнкі. Ніколі ніводная краіна столькі ўвагі не мела. Вы ведаеце, колькі разоў АБСЕ на пастаянным савеце АБСЕ падымала пытанне Беларусі ў 2021 годзе? 44 разы. Ніколі ніякая іншая краіна, хіба што Украіна ў 14-15 годзе так часта абмяркоўвалася. Практычна кожнае паседжанне Рады Еўропы, вот сёння мы былі ў генеральнага сакратара Рады Еўропы, кожнае паседжанне гучыць тэма Беларусі. І гэта гучыць і на паседжаннях камітэтаў, гэта гучыць на пленарных сесіях. Беларусь у цэнтры ўвагі. Беларусь, насамрэч, аб'яднала праблема Беларусі. І беларусы аб'ядналі ўвесь свет. А Лукашенко са свайго боку, ён толькі спрыяе гэтаму аб'яднанню. Памылкі Лукашэнкі, якія ён цяпер робіць,
памылкі як палітыка. Яны увойдуць у падручнікі гісторыі, як правільна Артём Шайба назначыў. Ён сапраўды змабілізаваў не толькі ўвесь народ супраць сябе, але і ўвесь свет. Тым часам Святлана Ціханаўская сёння мабілізуе аб'яднаную Еўропу і спадзяемся, што яе голас пераканае неперакананых, бо не будзем хаваць. Праблемы ёсць, 5-ы пакет санкцыяў дасюль не прыняты, ён ляжыць на стале ў Еўрапейскай камісіі і чакае свайго падпісання, чакае разгляду. Ідуць гаворкі пра 6-ы пакет санкцыяў, пра далейшы ціск на рэжым. Будзем спадзявацца, што такія візіты будуць сапраўды прыносіць рэальную карысць беларусаў і ў хуткім часе мы пабачым эфекты. Аліна Коўшык, Белсат, Страсбург. Дзякуй вялікі. На сувязі са Страсбуру для нас працавала Аліна Коўшык. Ніхто не можа быць пазбаўлены грамадзянства Рэспублікі Беларусь, прапісана ў 10-м артыкуле нашай Канстытуцыі. Аднак толькі за апошні месяц сілавікі ўжо двойчы прапаноўвалі пазбаўляць грамадзянства недобранадзейных у іхным разуменні беларусаў. Пра гэта ды пра тое, як плануецца пашырыць паўнамоцтвы ўнутраных войскаў, апавядзе Надзея Бельская. Уладу сілавікам, землі дабранадзейным. Губазік пагражае пазбаўляць беларусаў грамадзянства і маёмасці. Гаворка ідзе пра гэтак званых экстрэмістаў і тых, хто нібыта дзейнічае не ў інтарэсах краіны. Гэта чарговы крок па шляху барацьбы з палітычнымі апанентамі у момант, калі рэжым пачуў пагрозу свайму існаванню. Пазбаўляць гэтак званых недабранадзейных беларусаў грамадзянства ідэя не губазіку. Год таму гэта прапанавала фаварытка Лукашэнкі, дэпутатка парламенту Марыя Васілевіч. Праз 11 месяцаў ідэю Васілевіч, прадстаўнік Міністэрства ўнутраных справаў Вячаслаў Арлоўскі, падаў як сваю. Людзі, якія ўцяклі з нашай краіны, ненавідзяць яе і сёння працуюць у інтарэсах заходніх краінаў, не павінны мець права звацца беларусамі. З гэтага моманту асобы, якія атрымалі беларускае грамадзянства, могуць яго страціць, калі паводле судовага выроку яны будуць прызнаныя вінаватымі ў здзяйсненні шэрагу злачынстваў, экстрэмісцкіх, тэрарыстычных або ў прычыненні цяжкай шкоды інтарэсам Беларусі. У выніку за справу ўзяўся губазік. Таксама лічым неабходным усталяваць безумоўную адміністратыўную адказнасць за падпіску на інтэрнэт-рэсурсы, чыя матэрыялы прызнаныя экстрэмісцкімі, і ўжываць да асобаў, якія здзейснілі злачынствы экстрэмісцкай накіраванасці у якасці дадатковага пакарання агульную канфіскацыю іх маёмасці. Гэта чарговая спроба запалохаць народ, а разам з ім і чыноўнікаў, якія дакладна не захочуць губляць маёмасць, лічыць юрыст народнага антыкрызіснага ўпраўлення Міхаіл Кірылюк. У нас пытанне гучыць так. Ці можа Лукашенка загадаць дэпутатам падпісаць такі акт? Вядома, можа. Што далей? Ці будуць гатовы людзі гэта выконваць? Ці будуць людзі гатовы там выстаўляць на аукцыёны чысці дамы. У адказ на гэтыя пытанні можна згадаць спробы прадаць праз інтэрнэт адабраную падчас ператрусаў тэхніку актывістаў і журналістаў. З апошняга аўтамабіль палізняволенага Віктара Бабарыкі, выстаўлены на аукцыёне. У міліцэйскай дзяржаве тармазоў няма, рэжым ідзе шляхам узмацнення рэпрэсіяў, кажа Валер Карбалевіч. Цяпер ідзе выкараненне іншадумства ўвогуле як прынцып. Таму чым далей, тым больш жорсткім становіцца рэжым, таму я не магу включаць нічога. Наколькі далёка можа зайсці рэжым у знішчэнні нязгодных? Гістарычны прыклад. Ваенная дыктатура ў Аргентыне напрыканцы 70-х, у пачатку 80-х. У апанентаў улады выкрадалі дзяцей, пасля чаго з'явіўся грамадскі рух «Маці плошчы Мая». Кожны чацвер жанчыны выходзілі на цэнтральную плошчу і стаялі насупраць дому ўраду, чакаючы адказаў на свае пытанні. Іншая краіна – Югаславія канца 90-х. Вайсковая тэхніка на вуліцах, выкраданне і забойства людзей. Панаванне гэтага рэжыму закончылася трыбуналам. Больш блізкі прыклад. Украіна загінула за 7 год 14 000 чалавек. І гэта жудасна, але гэта вайна. Краіна вядзець вайну. І у нас дагэтуль, на шчасце, такой сітуацыі няма. Сёння Савет міністраў унёс на разгляд у Палату прадстаўнікоў папраўкі ў закон аб унутраных войсках Міністэрства ўнутраных справаў Рэспублікі Беларусь. Калі іх прымуць, унутраныя войскі змогуць бесперашкодна страляць па дзецях, жанчынах і людзях з інваліднасцю. У выпадку, калі тыя, маўляў, будуць пагражаць жыццю або здароўю грамадзянаў. Што значыць гэтая фармулёўка, не ўдакладняюць. Невядомы час разгляду законапраекту. Надзея Бельская, Белсат.
Зліквідаваў прынцып падзелу ўладу, знішчыў незалежныя суды, гвалтоўна змяніў старшыню цэнтр выбаркаму і разагнаў парламент. 25 гадоў таму Лукашенко зладзіў другі ў гісторыі незалежнай Беларусі рэферэндум, што пашырыў паўнамоцтвы прэзідэнта і фактычна надаў Лукашэнку неабмежаваную ўладу. Пра тыя падзеі нагадае Антон Каменскі. Уварвалося 300 чалавек з аўтаматамі, з маскамі, і з дубінкамі, і з маскамі ў твары, і збівалі дэпутатаў. Вясна 1995 году народныя абраннікі, якія абвесцілі галадоўку супраць маючага адбыцца першага рэферэндуму, моцна збітыя амапаўцамі на загад Лукашэнкі. Пасля рэферэндуму нацыянальныя сімвалы былі змененыя на савецкія, расійская мова мела атрымаць статус дзяржаўнай, а Лукашенка права роспуску парламенту. Улетку наступнага году Лукашенко заявіў аб намеры правесці чарговы рэферэндум. Лукашенко объявил референдум, где вынес новую конституцию, якая фактично робила его адзіным кіраўніком державы, як гаспадаром. Увосень супрацьстаянне прэзідэнта з парламентам моцна абвастрылася. Дайшло до того, что фракция «Громадянское дзеянне» разом с іншими парламентариями запустили процедуру импичмента в Александра Лукашенко. И снова же ситуация висела там, так скажем, была для Лукашенко вельми хисткой и неприемной, потому что собрали необходную колькость подписаў для того, каб запусціць працэдуру імпічменту. Каб замірыць бакі, у Менск прыляцелі прэм'ер-міністр Расіі, кіраўнікі абедзвюх палат расійскага парламенту. На прэс-канферэнцыі Лукашенко абвесціў супольнае рашэнне. Президент Республики Беларусь отменяет два своих указа ноябрьских от 5 ноября и от 7 ноября, которые касаются обязательности голосования по Конституции на референдуме. Верховный Совет в лице председателя Верховного Совета отзывает из Конституционного суда, обеспечивает отзыв из Конституционного суда всех материалов, связанных с импичментом президента. Тады ж канчаткова вызначылі і дату плебісцыту – 24 лістапада. Аднак паўстала пытанне аб статусе вынікаў волевыяўлення беларусаў. Конституционный суд принял решение, что этот референдум может быть только консультацийным, але Лукашенко своим указом увел в дзеянне новую конституцию насуперак рашэнню Конституцыйнага суда. Паводле афіцыйных дадзеных, яўка на рэферэндум склала больш за 84%. З 4 пытанняў, прапанаваных Лукашэнкам, выбаршчыкі падтрымалі 2 – аб пераўтварэнні парламенцкай рэспублікі ў прэзідэнцкую і пераносе Дня незалежнасці з 27 на 3 ліпеня. Прапановы парламенту не прайшлі. За заявы аб шматлікіх парушэннях падчас рэферэндуму з пасады старшыні выбарчай камісіі быў зняты Віктор Ганчар. Ягонае месца заняла Лідзія Ярмошина. Господа, я хочу сказать вам, что это предварительные данные по республиканскому референдуму. Окончательные нами будут подведены по представлению протоколов территориальных комиссий. Падлікамі Ярмошины Лукашенко быў задаволены. Должен сказать, что референдум, по моим данным, проведен безупречно. У парламенце афіцыйнымі вынікамі былі расчараваныя. Старшыня Верховного Совету Семен Шарэцкі назваў рэферендум фарсом. В общем-то, то, чего хотел Александр Григорьевич, он добился. То, что мы называем референдумом, на самом деле есть захват власти им, президентом, неконституционным путем. Нязгодныя з вынікамі рэферэндуму падалі ў адстаўку 7 суддзяў і старшыня Канстытуцыйнага суда Валерый Ціхіня, намеснік міністра замежных спраў Андрэй Саннікаў, прэм'ер-міністр Михаил Чыгір і міністр працы Александр Сасноў. На наступны дзень Лені Фішер, президентка парламентской ассамблеи Рады Европы, сказала, что адбыўся конституцыйны пераворот. И вось гэтая формулёўка, яна затым фігуравала у ацэнках многіх міжнародных арганізацый. Па выніках рэферэндуму Лукашенко набыў неабмежаваныя паўнамоцтвы, працягнуў свой першы прэзідэнцкі тэрмін на 2 гады, распусціў Верховны Савет і стварыў новы двухпалатны парламент, куды асабіста прызначыў 110 лаяльных да яго дэпутатаў. Антон Каменскі, Белсат. Урад Украіны вылучыў 9 мільёнаў долараў у эквіваленце на ўзмацненне мяжы з Беларусю. Грошы атрымаюць памежныя службы і вайскоўцы. Частка сумы пойдзе на закуп калючага дроту. Польскія ж памежныя службы заяўляюць, што назіраюць пастаянны рух на беларускам баку мяжы. Тэму працягне Ірына Дарафійчук.
Три новые спробы прорвать мяжу з боку Беларусі перадухілілі мінулай ноччу польскія памежнікі. Найбольшая група мігрантаў налічвала каля сотні асобаў. У бок польскіх службаў кідалі камяні і шумавыя гранаты, а на відэо, якое апублікавала памежная ахова Польшчы, бачна, што ў месцах спробаў прарыву прысутнічаюць беларускія сілавікі. Яшчэ колькі тыдняў таму беларускія службы крыху спрабавалі хаваць, што падтрымоўваюць нелегальную міграцыю або бралі пасіўны ўдзел, то бок назіралі ўвогуле не рэагуючы. А цяпер яны рэжаць колючий дрот, подвозять прилады, дапамагаюць мігрантам перакидывать складки праз бар'еры. Агулам за мінулыя сотні памежная ахова Польшчы зафіксавала 267 спробаў незаконнага пераходу беларуска-польскай мяжы. А літоўскія памежнікі, якім дапамагаюць да 2000 вайскоўцаў, не пусцілі ў краіну 9 асобаў, якія хацелі незаконна мінуць мяжу. І гэта мінімальная з пачатку кастрычніка лічба спробаў нелегальна трапіць у Літву. 8,5 тысяч вайскоўцаў і паліцыянтаў у раёны, што мяжують з Білоруссю, скеровала Україна. До спільної спеціальної прикордонної операції приступити. Спецаперацыю Палесся пачала дзяржаўная памежная служба супольна з сіламі Нацыянальнай гвардыі, нацыянальнай паліцыі, узброенымі сіламі Украіны для перадухілення незаконнай міграцыі з тэрыторыі Беларусі. На мяжы для патрулявання і маніторынгу плануюць выкарыстаць авіяцыю, беспілотныя авіяцыйныя комплексы ды тэхнічныя сродкі назірання. На памежнай тэрыторыі на дарогах ставяць кантрольныя пасты, правяраюць аўтобусныя і чыгуначныя станцыі, працуюць з мясцовым насельніцтвам. Для мігрантаў, што знаходзяцца ў лагістычным цэнтры ля памежнага пераходу Кузніца-Брузгі, беларускія вайскоўцы арганізавалі палявую лазню. Памежная служба Беларусі сцвярджае, што палякі выкарыстоўваюць супраць мігрантаў, якія спрабуюць трапіць у Польшчу, слезацечны газ і зброю. Праваабарончая арганізацыя Human Rights Watch апублікавала вынікі даследавання сітуацыі на беларуска-польскай мяжы. З дакладу вынікае, што правы мігрантаў парушаюць абедзве краіны. Абыходжанне беларускіх уладаў з людзьмі ў памежнай зоне сягае ўзроўню як мінімум бесчалавечнага або прыніжальнага для годнасці, абыходжання ці пакарання, а ў некаторых сітуацыях і катаванняў, што парушае міжнародна-прававыя абавязкі Беларусі. Дзеянні польскіх памежнікаў, якія выганяюць мігрантаў назад на беларускі бок, парушаюць права на прытулак, якое прызнаецца заканадаўствам еўразвязу, у тым ліку хартыі аб асноўных правах. Паводле праваабаронцаў, улады Беларусі мусяць забяспечыць базавыя ўмовы для мігрантаў, даць магчымасць ахвотным вярнуцца ў свае краіны і пачаць расследаванне злачынстваў у дачыненні мігрантаў. Польскія ж улады маюць спыніць вяртанне мігрантаў, якія перайшлі мяжу ў Беларусь, і абедзве краіны павінны даць доступ да мігрантаў гуманітарным арганізацыям. З пачатку года памежныя службы краінаў еўразвязу перадухілілі больш за 40 тысяч спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Больш за 7,5 тысяч мігрантаў здолелі трапіць за гэты час у Літву, Польшчу і Латвію. Паводле еўрапейскіх чыноўнікаў, цяпер у Беларусі каля 15 тысяч мігрантаў. 2 тысячы з іх застаюцца ля мяжы з еўразвязам. Ірына Дарафейчук, Белсат. Эпоха Ангелы Меркель у Нямецчыне скончылася. Імя новага канцлера будзе аб'яўлена на пачатку снежня, але ўжо зараз вядома, што з высокай долей верагоднасці гэтую пасаду зойме Оляф Шольц. Оляф Шольц – былы віцэ-канцлер і міністр фінансаў. На выбарах у верасні ён балатаваўся ад сацыял-дэмакратычнай партыі. Каментуючы апошнія падзеі ў нашай краіне, Шольц назваў Аляксандра Лукашэнку вельмі благім дыктатарам, які страціў усялякую легітымнасць і ухваліў планы Польшчы збудаваць сцяну на мяжы з Беларуссю. Лукашенко вядзе бесчалавечную гульню з людзьмі. Гэта мусіць мець і будзе мець наступствы. Мы мусім забяспечыць гуманітарную дапамогу пацярпелым, а таксама зрабіць жорсткія захады супраць Лукашэнкі. Цяпер мы інтэнсіўна працуем над супольным еўрапейскім адказам. Ангела Меркель, якая 16 гадоў была канцлеркай Нямецчыны і якую называлі самай уплывовай кабетай свету, фармальна яшчэ застаецца на гэтай пасадзе да фарміравання новага ўраду. Але пытанне з яе адстаўкаю вырашанае канчаткова. Марина Янович, Белсат. Вядомы рэпер і блогер Маргенштерн з'ехаў з Расіі ў Менск. Кажуць, што сёння раніцай яго бачылі разам з жонкаю ды ахоўнікам падчас пасадкі ў цягнік Масква-Менск у Смаленску. На радзіме яму пагражае судовы пераслед. На творчасць ды і іншую дзейнасць гэтага артыста і актыўнага блогера звярнуў пільную ўвагу расійскі следчы камітэт. Старшыня ведамства Александр Бастрыкін абурыўся, прагледзеўшы кліп на песню «Пабла» і аб'явіў, што Маргенштерн, цытата, «прапагандуе паразітоўны лад жыцця ды дэвіянтныя паводзіны, больш за тое». Блогер Маргенштерн сегодня торгует наркотиками, по сути дела, в социальных сетях.
привлекает в свою сферу общения огромное количество нашей молодежи. Бастрыкін таксама падкрэсліў, цытата, што абмежаваць доступ да контенту Моргенштерна важней за правы чалавека. У гэтай справе цяпер праводзіцца праверка. Адвакат артыста заяўляе, што здзіўлены словамі галоўнага следчага краіны. Ён таксама баіцца, што падначаленыя Бастрыкіна неадкладна распачнуць гэтую справу. Навіна выклікала бурнае абмеркаванне ў сацыяльных сетках. Прыхільнікі артыста і блогера абураныя пераследам свайго куміра. А як увогуле магчыма такое, каб кіраўнік следчага камітэту, органу, які забяспечвае законнасць, галаслоўна абвінавачваў кагосьці ў канкрэтным цяжкім крымінальным злачынстве? Улетку рэпера ўжо штрафавалі прыкладна на $1300 за прапаганду наркотыкаў у 2 іншых кліпах, а пасля апошніх пагрозаў следчага камітэту Моргенштерн выехаў у Менск. Ягоны канцэртны дырэктар паведаміў, што там артыст возьме ўдзел у прыватнай імпрэзе. Аксана Гандзюк, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Закончыўся міграцыйны крызіс поўнай паразай Александра Лукашэнкі. Як сілы пратэсту могуць адказаць на ўладны рэферэндум аб канстытуцыі, ці добрая прапанова аб'яднаных штабоў прыходзіць і выкрэсліваць абодва варыянты. Пра гэта праз імгненне ў размове Цыганкова з палітолагам Андрэем Елісеевым. Я ж развітваюся са спадарствам і зычу добрага вечара.